У Беларусі 14 снежня нарадзіўся 10-мільённы жыхар. На жаль, это здарылася не сёлета, а ў далёкім 1985 годзе, яшчэ за часамі Савецкага Саюзу. У той дзень у краіне нарадзіліся сотні дзяцей, і канкрэтна юбіляра не вызначалі. Ганаровы статус прысвоілі ўсім 457 немаўлятам. У той час савецкая прэса малявала для тых дзяцей светлую бясхмарную будучыню, заклікаючы ўсіх рухацца наперад да канчатковай перамогі камунізму, у які ўжо амаль ніхто не верыў. Была ўпэўненасць, што далей насельніцтва будзе толькі расці. І сапраўды, у пачатку 90-х, якія Лукашенко любіць апісваць як галечу і хаос, беларусаў становілася ўсё больш. Это были очень тяжелые времена. Они были тяжелы не только тем, что мы были босые, без штанов, голодные. Не только потому, что у нас не было средств на то, чтобы тогда жить и существовать. Проблема заключалась еще и в том, что мы не знали, как сделать лучше. Колькасць насельніцтва Беларусі дасягнула свайго піку ў 1994 годзе, акурат у той момант, калі Лукашенко прыйшоў да ўлады. Але далей, нягледзячы на ўсе яго абяцанні і клопат, грамадзянаў Украіны станавілася менш. У юбілейным 2000 годзе беларусы зноў перайшлі 10-мільённы рубеж, але ўжо ў зваротным кірунку. Насельніцтва змяншаецца, а вось яго сярэдні ўзрост якраз павялічваецца. Беларусы стареюць разам з Лукашэнкам. Асабліва выразна это бачна ў вёсках, дзе закрываюцца школы, фермы, клубы, аптэкі, а ў некаторыя населеныя пункты нават перастаюць ездзіць аўтобусы. Дык чаму беларускія жанчыны не хочуць нараджаць? Апошнія гады паказвае, што шмат моладзей і людзей дзетароднага ўзросту яны проста з'ехалі з краіны. Па-другое, складанае матэрыяльнае становішча ў людзей. Не так проста знайсці працу з нармальным заробкам. І моладзь таксама думае пра тое, як не толькі ім самім пражыць, а ці змогуць яны пракарміць і выхаваць дзяцей. Калі цяперашнія тэмпы скарачэння насельніцтва застануцца, праз 100 гадоў Беларусі будзе крыху больш за 3 мільёны чалавек, а праз 200 усяго каля мільёна. Так і зусім знікнуць Беларусі беларусы з твару зямлі. Ці можна запаволіць гэты працэс, а яшчэ лепш накіраваць яго ў іншы бок? Вядома ж, можна. Трэба толькі, каб у людзей была ўпэўненасць у заўтрашнім дні. Ведаць, што дзяржава іх абараняе незалежна ад іх палітычных поглядаў ці сацыяльнага статусу. Каб моладзь сама магла выбіраць месца вучобы і працы, выбіраць сабе любы занятак, які прыносіць грошы і не супярэчыць закону. Каб маладых жанчын не саджалі ў турмы, ды літаральна не выпіхалі за мяжу толькі за тое, што яны маюць іншыя погляды на жыццё ў краіне. Каб закон выконваўся не толькі адносна там моладзі або старых, або якіх-то катэгорый, каб закон аднолькава працаваў для ўсіх катэгорый людзей, і начальства, і простых людзей. І тады людзі будуць ведаць, што яны жывуць у краіне, якая іх абараняе, якая клапоціцца пра іх. Пакуль жа Лукашенко можа гарантаваць будучыню толькі сваім уласным дзецям. А колькі іх у яго хто ведае? Да нядаўняга часу было вядома пра 3 яго сыноў. Нядаўна ў прэсе з'явіліся чуткі пра дачку Крысціну. Можа, ёсць яшчэ хтосьці дагэтуль невядомы? Як бачым, адзін Лукашенко з дэмаграфічнай сітуацыяй у Беларусі не справіцца. Каб яна сапраўды выправілася, у Беларусі павінны адбыцца палітычныя і эканамічныя змены. А найпершая ўмова – змена ва ўладзе самога Лукашэнкі. Бо іначай вымрем як нацыя. А так не павінна быць. Зміцер Лупач, Белсат.